У сне Куранас убачыў горад у даліне і ўзбярэжжа мора за ім, і снежную вяршыню, якая ўзвышалася над морам, і весела размаляваныя галеры, што выплывалі з гавані ў далёкія рэгіёны, дзе мора сустракаецца з небам. У сне ён таксама атрымаў сваё імя Куранас, бо звычайна яго называлі іншым імем. Магчыма, было натуральна, што ў сне яму прыйшло новае імя, бо ён быў апошнім у сваёй сям'і і адзінокім сярод абыякавых мільёнаў лонданцаў. Так што мала хто звяртаўся да яго і нагадваў яму, кім ён быў раней.